вас усіх сардэчна, паважаныя удзельнікі канферэнцыі, калегі. Учора напярэдадні канферэнцыі Новай Беларусі каманда НАУ звярнулася да дымсілаў з адкрытым зваротам, якім заклікалі падтрымаць заяву Светланы Ціхановскай ад 24 лютага, дня пачатку вайны Расіі супраць Украіны, якая была распачата пры падтрымцы рэжыма Лукашэнкі. Заяву аб стварэнні пераходнага кабінета і прыняць удзел у рэалізацыі гэтай заявы. Наш пасыл вельмі просты. Ні адзін план перамогі, ні адна стратэгія не спрацуе без магчымасці іх рэалізаваць і без наяўнасці канкрэтнай структуры, якая прыме на сябе за гэта адказнасць. Але ні адна з дзеючых структур, ні адна не валодае дастатковымі рэсурсамі і магчымасцю, каб дасягнуць мэты дэмакратычных пераўтварэнняў у нашай краіне. А значыць, нам неабходна аб'яднаць усе сілы, якія ў нас ёсць, і стварыць агульную, адзіную, выканаўчую структуру ўлады. Структуру, якая афіцыйна возьме на сябе абавязательства перад беларускім народам, вызваліць і прывесці Беларусь да дэмакратычных пераменаў. Структуру, якая прыме на сябе адказнасць за эфектыўнае ўпраўленне рэсурсамі, якія ў нас ёсць, для дасягнення мэты. Для ўзгодненай падсправаздачнай і сістэмнай працы. Сістэму можа перамагчы толькі сістэма. Першы выклік і прыярытэт стратэгіі – гэта абарона суверэнітэту і дэакупацыя нашай краіны. Менавіта стварэнне пераходнага кабінета як протаўрада можа стаць ключавым фактарам для захавання і абароны суверэнітэту і дзяржаўнасці Рэспублікі Беларусь. Другі прыярытэт. Без стварэння пераходнага кабінета немагчыма забяспечыць стабільнае кіраванне краіны ў транзітны перыяд і сам пачатак транзіту. Трэці прыярытэт. Без кабінета немагчыма паўнавартасны, легітымны нацыянальна-вызвольны рух. І ў кабінеце павінен быць створаны моцны сілавы блок. Чацвёртае. Знешняя палітыка кабінета. Татальная палітычная і эканамічная ізаляцыя рэжыму Лукашэнкі. Мы павінны дамагчыся замяшчэння ўсіх яго прадстаўнікоў на міжнароднай арэне прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў. Акрамя таго, вельмі неабходна мець прамую магчымасць уплываць на санкцыйную палітыку ў дачыненні да рэжыму Лукашэнкі, па прыкладзе санкцыйнай групы Ермака Макфола. Гэта значыць стварэнне санкцыйнага камітэта пры кабінеце. Таксама неабходным з'яўляецца адкрыццё крымінальных спраў супраць рэжыму Лукашэнкі у рамках універсальнай юрысдыкцыі, а таксама прызнанне ягонага рэжыму тэрарыстычным. Правядзенне трыбунала па ініцыятыве кабінета для арганізацыі публічнага крымінальнага працэсу над рэжымам і яго саўдзельнікамі. У нас ёсць права і абавязак аднавіць законнасць у Беларусі, адхіліць рэжым, які ажыццявіў захоп улады ў нашай краіне. І гэта забяспечвае легальнасць усіх нашых дзеянняў. Для легальнага адхілення рэжыму Лукашэнкі ад улады неабходна захаваць суверэнітэт і незалежнасць Беларусі, атрымаць народную падтрымку і міжнароднае прававое прызнанне кабінета, ізаляваць і дэмаралізаваць рэжым Лукашэнкі і падтрымаць стварэнне нацыянальна-вызвольнага руху Беларусі. Наступны выклік для нас – забеспячэнне кіруемасці краінай у транзітны перыяд і абарона ад рэакцыйных сілаў, у тым ліку ад прамога ваеннага ўмяшання Расіі. Ключавую ролю тут зноў жа сыграе сама наяўнасць пераходнага кабінета, вакол апарата якога да дадзенага этапу павінен быць сфарміраваны кадравы рэзерв для займання ключавых пазіцый, уключаючы сілавыя ведомствы і органы мясцовага кіравання. Акрамя таго, кабінет павінен узяць на сябе адказнасць па падрыхтоўцы рэформаў першай неабходнасці. Фінальны выклік транзітнага перыяду – гэта правядзенне новых дэмакратычных выбараў. Важна стварыць аб'яднаны кааліцыйны кабінет як калектыўны орган улады, у якім усе стратэгічныя рашэнні будуць прымацца кансэнсусам альбо большасцю галасоў. Важна, каб кабінет быў створаны і пачаў сваю дзейнасць з улікам крытычных выклікаў для нашай дзяржавы ў бліжэйшыя дні. І я падтрымліваю Вадзіма Пракоп'ева, каб гэта рашэнне было прынята да заўтра. Кандыдатуры членаў кабінета павінны быць унесены на ўзгадненне ў прадстаўнічы орган грамадства Беларусі, які варта стварыць таксама ў бліжэйшы час.
Безумоўна, на дадзеным этапе мы таксама павінны быць гатовыя да спробаў прыходу да ўлады рэакцыйных і прарасійскіх сілаў. Перакананы, што адзіны спосаб гэтаму супрацьстаяць гэта захаванне адзінства дэмакратычных і нацыянальна арыентаваных сілаў. Першы крок да якога мы павінны зрабіць у бліжэйшы час, стварыўшы пераходны кабінет. А таму паўтару яшчэ раз. Уся вышэй пададзеная стратэгія, як і любыя іншыя сцэнары, планы па забеспячэнні дэмакратычных ператварэнняў у Беларусі, так і застануцца тэорыямі, калі мы не завершым працэс пераўтварэння існуючай архітэктуры дэмсілаў і не створым рэальныя інстытуты ўлады. Отказываючи Вадиму, встречи в хороших проветренных помещениях уже начались, и они уже идут не первый день. Я считаю очень важным, чтобы вы также принимали участие в них. Дай Бог, каб сёння і заўтра у старажытнай Вільні былі прыняты гістарычныя рашэнні, якія прывядуць да вызвалення і адраджэння нашай радзімы, нашай Беларусі. Жыве Беларусь і слава Украіне!